Амерыканская дэлегацыя на чале з Джонам Коулам можа прыбыць у Менск ужо на наступным тыдні. Перад гэтым 18 сакавіка мае адбыцца візіт у Вільню. Пра гэта пішуць літоўскія журналісты. Якія чаканні ў бакоў ад угоды, якая яе механіка і змест у параўнанні з папярэднімі, Валера Руселік працягне. Вашингтон працягвае кантакты з рэжымам Лукашэнкі. Літоўскі партал Дэлфі са спасылкаю на свае крыніцы анансаваў чарговы візіт у нашу краіну спецпасланніка ЗША ў Беларусі. Што праўда, хоць нейкіх падрабязнасцяў анансаванага літоўскімі журналістамі візіту няма, не каментуюць справы і ў офісе Святланы Ціханаўскай. Мы знаходзімся ў сталым кантакце з нашымі партнёрамі, практычна штодзённым. У Белым доме, у Дзярждэпартаменце камунікацыя не спыняецца, але на дадзены момант я лічу, што лепей не абмяркоўваць дэталі, не спекуляваць наконт патэнцыйных датаў ці вызвалення палітвязняў, таму што сам працэс вельмі непросты. Між тым чакаць добрых навінаў, гаворка пра вызваленне чарговай групы закладнікаў Лукашэнкі і сапраўды варта, заўважае палітычны аглядальнік Радыё Свабода Валер Карбалевіч. Маўляў, на тле міжнародных падзеяў беларускае пытанне далёка не самае прыярытэтнае, а таму Лукашэнку выгадна нагадваць пра сваё існаванне, вызваляючы ўсё больш і больш палітвязняў. Да дня 8 марта Лукашенко памілаваў 18 вязняў. На гэта Джон Коул напісаў у сваёй сацыяльнай сетцы, што гэта добра. І прэзідэнт Дональд Трамп чакае вызвалення ўсіх. Вось гэты тэзіс пра вызваленне ўсіх, ён паўтараецца перыядычна і з Джоном Коулам, і сам Трамп. Пры гэтым дзеянні афіцыйнага Менску складана назваць лагічнымі. І не толькі праз тое, што, вызваляючы адных, ён кідае за краты новых палітычных вязняў. Нават нагадваць пра сваё існаванне рэжым Лукашэнкі намагаецца найперш не амерыканцам, а еўрапейцам. Напярэдадні Максім Рэжанкоў па сутнасці заклікаў Еўразвяз далучыцца да гандлю людзьмі у фармаце палітвязні ўзамен на зняцце санкцыяў. Вы хотели, чтобы какие-то люди вышли, значит, на свободу, которая чуть было не привели к коллапсу здесь ситуацию в нашей стране? Ну, их выпустили. Ну, давайте, где ваши, как-то, реакция на эти гуманитарные шаги президента нашего? Их нету. Вы, говорит, что-нибудь еще. Ну, ребята, так не бывает. Вось толькі ці пачуюць гэтыя заклікі ў Брусэлі. У адрозненне ад ЗША, Еўразвяз глядзіць на Беларусь найперш з пазіцыі ўласнай бяспекі, падкрэслівае Карбалевіч. Калі з аднаго боку там Менск заклікае давайце весці перамовы, а з іншага боку Лукашенко ўвесь час хваліцца, што мы тут арэшніка змяшчаем на сваёй тэрыторыі. І плюс там будуецца некая інфраструктура для ядернай зброі тактычнай расійскай. То гэта як бы две супрацьлеглыя сігналы. А таму еўрапейскі санкцыйны бізун для Лукашэнкі наўрад ці кудысьці падзенецца, дадае Карбалевіч, прынамсі да завяршэння вайны ва ўкраіне, альбо хаця б да вызвалення ўсіх палітычных вязняў і адсутнасці новых. Валер Руселік, Белсат. Новым мастацкім кіраўніком Нацыянальнага акадэмічнага тэатру імя Янкі Купалы стаў грамадзянін Расіі Дзмітрый Акімаў. Асобу новага кіраўніка хіба самага вядомага беларускага тэатру акторскаму калектыву прэзентаваў асабіста міністр культуры Руслан Чарнецкі. 40-гадовы нарадзінец Саянску скончыў факультэт рэжысуры тэатральнага інстытуту імя Шчукіна ў Маскве. Працаваў галоўным рэжысёрам у расійскіх правінцыйных тэатрах Іркуцкім, Чаромхаўскім і Матыгінскім. У Купалаўскім ужо ідуць два спектаклі, дзе Акімаў выступае рэжысёрам-пастаноўшчыкам. «Азоры тут ціхія» на матывы аповесці Барыса Васильева і экранізацыя расійскай класікі «Дзядзечка ў сон» Фёдора Дастаеўскага. На пасадзе мастацкага кіраўніка Купалаўскага Дзмітрый Акімаў заменіць акторку Вольгу Няфёдаву, якая узначаліла тэатр у 2020-м пасля сыходу амаль усёй зорнай трупы на знак пратэсту супраць гвалту і фальсіфікацыяў на прайграных Лукашэнкам выбарах. Тэатр імя Янкі Купалы – адзін з нямногіх тэатраў краіны, які цягам гадоў меў выключна беларускамоўны рэпертуар.
Ён, напэўна, не ведае, калі не жыў ніколі ў Беларусі, ні беларускую драматургію, і яму, канешне, можа будзе у першую чаргу звяртацца да расійскай класікі. Гэта і галоўная мэта, каб было ў тэатры Янкі Купалы больш расійскамоўнай драматургіі, класычнай драматургіі, ўсё роўна ці сучаснай драматургіі. Таксама вось, можа, пераход такі трэба зрабіць на рускую мову, можа, яны хочуць. Гэта цяжка мне сказаць, вось якія мэты былі пастаўлены перад гэтым чалавекам. Але тут я бачу, канешне, некае такое галоўны разрыў з традыцыяй з тым, што было раней. Мы працягваем сачыць за трагічным выпадкам у Дзяржынскай раённай больніцы, дзе 8 сакавіка памерлі парадзіха і ейнае ненароджанае дзіця. Абставіны смерці расследуе следчы камітэт і Міністэрства аховы здароўя. Следчыя сканфіскавалі з установы медычную дакументацыю, выкарыстаныя прэпараты і інструменты, а Мінздароўя выняла з абароту антыбіётык, які ўвялі жанчыне. Падрабязней пра справу апавядзе Аліна Скрабунова. Міністэрства аховы здароўя выказала шчырыя спачуванні сям'і жанчыны, якая памерла 8 сакавіка у Дзяржынскай центральной районной больнице. Сообщаем, что в настоящий момент работает специальная комиссия в составе внештатных специалистов Министерства здравоохранения. Оцениваются все этапы оказания медицинской помощи. Окончательный диагноз будет установлен после получения результата патологоанатомического вскрытия и проведения судебно-медицинской экспертизы. Принято решение о приостановлении реализации медицинского применения лекарственных препаратов. Пра трагедыю стала вядома 9 сакавіка з сацыяльнай сеткі ТРЭЦ. Пра смерць ад анафілактычнага шоку цяжарнай 26гадовай жанчыны разам з плодам паведаміла ейная калега. Журналістка «Зеркала» пад выглядам занепакоенай жанчыны атрымала пацверджанне гэткай інфармацыі ад галоўнай доктаркі шпіталю Алены Падалянчык. Так, у яе была анафілаксія, злаякаснае вокамгненнае цячэнне. Але любы прэпарат працуе індывідуальна, і жанчына, у якой так здарылася, мела шмат абцяжарвальных фактараў. На што і як з'явілася такая рэакцыя, пакажа даследаванне, якое цяпер праходзіць. Медыкі зрабілі ўсё, што павінны былі, усё магчымае, але арганізм жанчыны адрэагаваў вось так. Падалянчык пацвердзіла, што сярод прэпаратаў, якія ўводзілі пры радзісе, быў антыбіётык цефтрыаксон. У звязку з правяраннем уся партыя гэтага прэпарату вынятая з абароту не толькі ў Дзяржынскай больніцы, але і ва ўсёй краіне. Раней цефтрыаксон ужо быў прычынай анафілактычнага шоку у парадзіх ды іншых пациентов. Любые средства могут вызывать анафилактический шок, и цефтриаксон в том числе. Но статистически в процентном соотношении он не вызывает большего или более частого анафилактического шока, как и любых других аллергических реакций. То есть это статистически такой же безопасный препарат, как и любые, даже более безопасные. Почему же часто именно он оказывается в статистиках по анафилактическому шоку? Потому что он один из наиболее часто используемых. Пра памерлую парадзіху вядома няшмат. Жанчына зусім нядаўна выйшла замуж і чакала першае дзіця. Месяц таму на працы ўзяла бальнічную ў звязку з цяжарнасцю і родамі. У шпіталь трапіла пасля таго, як у яе дышлі воды. Жанчына была на 34-м тыдні цяжарнасці. Аліна Скрабунова, Белсат. І ў працяг тэмы аховы здароўя на Магілёўшчыне эпідэміёлагі паведамляюць аб выбуху вострай кішачнай інфекцыі норавіруса. У абласным цэнтры Магілёўскім раёне зафіксавалі выпадкі групавога захворвання. Сімптомамі інфекцыі ёсць млоснасць, ваніты, падвышаная тэмпература цела, дыярэя, слабасць і бледнасць скуры. Вірус прыводзіць да абязводжвання арганізму і небяспечны для людзей усіх узростаў, але ў зоне асаблівай рызыкі дзеці і людзі сталага веку. Норавірус вельмі жывучы і заразны. Захварэлая асоба можа быць яго распаўсюднікам нават некалькі тыдняў пасля знікнення сімптомаў. Вакцыны ці адмысловага лекавання ад віруса няма. Звычайна хвароба праходзіць за 1-3 дні. Але пры ўзнікненні сімптомаў медыкі ўсё роўна заклікаюць звяртацца па дапамогу. Больш за 1000 літоўскіх фураў застаюцца ў Беларусі, і іх уладальнікі баяцца, што больш ніколі іх не ўбачаць. 4 месяцы транспарт стаіць на спецыяльных стаянках пасля закрыцця мяжы. І цяпер, калі гэты тэрмін заканчваецца, улады Беларусі
могуць сканфіскаваць машыны на карысць дзяржавы. Падрабязней наша віленская карэспандэнтка Глафіра Жук. Літоўскія перавознікі чакаюць магчымай канфіскацыі сваіх цяжкавікоў, што застаюцца ў Беларуси. Транспарт утрымліваецца там пасля таго, як Літва закрыла мяжу з краіною восенню 2025 года праз гібридныя атакі метэазондамі. 10 сакавіка заканчваецца 4-месячны тэрмін захоўвання фураў на адмысловых стаянках. Вось як гэта пракаментавалі ў Літоўскай асацыяцыі транспартнікаў Ленава. Пока никаких вестей не имеем. Только знаем, что после 4 месяцев, по данным таможни Белоруссии, такая возможность, что начнется конфискация, будет. Гаворка ідзе пра цягачы паўпрычэпы літоўскіх кампаніяў, што беларускія ўлады не выпускаюць з тэрыторыі краіны. Калі пасля заканчэння гэтага тэрміну транспарт будзе прызнаны незапатрабаваным, яго могуць сканфіскаваць на карысць дзяржавы. Для перавознікаў гэта азначае фактычную страту дарагой тэхнікі. Цяпер на тэрыторыі Беларусі затрыманы не менш як 1071 транспартавы сродак, што належыць як мінімум 149 літоўскім транспартавым кампаніям. Паводле ацэнак перавознікаў магчымыя страты могуць дасягаць 22 мільёнаў еўраў. Некоторые транспортные компании начали понемножку начинает работать, но есть транспортные компании, которые уже думают о банкроте, потому что у них большинство транспортных средств есть в Беларуси. Тым часам, паводле паведамленняў літоўскіх медыяў, у Менску разглядаюць варыянты, якія дазволілі фармальна ўзаконіць затрыманне фураў. У сваім звароце да Еўрапейскай камісіі Асацыяцыя транспартнікаў Ленава заклікае да афіцыйнай ацэнкі сітуацыі ў сувязі з магчымым парушэннем эканамічных інтарэсаў Еўрапейскага звязу. Сітуацыя з фурамі абмяркоўвалася і падчас дыскусіяў у Еўразвязе пры падаўжэнні санкцыяў супраць Беларусі. Глафіра Жук, Белсат. Кампанія «Белавія» падоўжыла адмену рэйсаў у Ізраіль да 16 сакавіка праз вайну ў Іране. Таксама беларуская авіякампанія працягвае вывазныя рэйсы. За 3 дні паводле маршруту Дубай-Менск былі дастаўленыя 645 чалавек, адзін рэйс на шляху да Менску. На 11 сакавіка запланаваны чарговы. Тым часам паводле Дональда Трампа вайна на Блізкім Усходзе можа хутка скончыцца. Дапамагчы яе завяршыць прапаноўваў нават Пуцін. Працягне тэму Ірына Драфічук. Гэта Карадж, прадмесце Тэгерану. Паводле агенцтва Reuters, жыхары сталіцы Ірану назвалі інтэнсіўныя начныя амерыканска-ізраільскія бамбардаванні самымі жорсткімі за ўсю вайну. Ізраільскія вайскоўцы заявілі, што ўначы нанеслі ўдар па аб'екце даследаванняў і распрацовак зброі ў Тэгеране, а пазней у дзень нанеслі яшчэ некалькі ўдараў. Іран жа абстраляў Ізраіль і суседнія дзяржавы Персідскай затокі. Дональд Трамп пры гэтым падчас прэс-канферэнцыі ў Флорыдзе заявіў, што аперацыя апярэджвае графік на некалькі тыдняў, а вайсковая інфраструктура Ірану практычна знішчаная. Яны, безумоўна, не маюць флоту, яны не маюць вайскова-паветраных сілаў, яны не маюць зенітнага абсталявання. Усё ўзарвана. Яны не маюць радараў, яны не маюць тэлекамунікацыяў і кіраўніцтва. Усё знікла. Агулам, паводле Трампа, амерыканскія і ізраільскія вайскоўцы разбілі больш за 5000 мішэняў у Іране. Найважнейшыя ж, маўляў, былі пакінутыя на потым. Гэта, між іншага, аб'екты, звязаныя з вытворчасцю электраэнергіі. Трамп прыгразіў Ірану мацнейшым ударам у выпадку перашкодаў пастаўкам нафты праз Хурмузскую пратоку. Я не дазволю тэрарыстычнаму рэжыму трымаць свет у закладніках і спрабаваць спыніць сусветныя пастаўкі нафты. І калі Іран учыніць нейкія дзеянні ў гэтым кірунку, яны атрымаюць удар нашмат мацнейшы. На фоне заяваў Трампа пра магчымае хуткае заканчэнне вайны акцыі азіяцкіх кампаніяў выраслі на сённяшніх гандляваннях, а цэны на нафту ўпалі амаль на 7%. Так, нафта маркі Brent гандлюецца каля $93 за барэль у параўнанні з учорашнімі 117. Але гэты аптымізм кантрастуе з заявамі іранскіх уладаў.
Паводле міністэрства замежных справаў Ірану Тэгеран адхіліў просьбы пра спыненне агню ад шэрагу краінаў, між іншага Кітаю, Францыі ды Расіі. Исламская республика Иран нанесла тяжкие и болючие страты сионистскому режиму, Злученным Штатам и их союзникам. Просто поглядите на стан сусветной экономики и энергетичных рынков. Для их это было вельми болюча. Таким чином мы нанесли сур'ёзныя удары ў гэтым плане. Таму мы маем перавагу, і з гэтай прычыны Исламская республика Иран вызначыць канец войны. Корпус вартаўнікоў ісламскай рэвалюцыі заявіў, што не выпусціць ніводнага літра нафты з рэгіёну, пакуль Злучаныя Штаты і Ізраіль будуць бамбіць Іран. Ірына Дарафейчук, Белсат. Беларускія вытворцы зноў скардзяцца на няроўныя ўмовы на расійскім рынку. Новыя правілы экалагічнага збору робяць беларускую упакоўку прыкладна на траціну даражэйшай за расійскую. У выніку гэта б'е па канкурэнтаздольнасці ўсяго экспарту ад малочнай прадукцыі да напояў. Падрабязнасці ў сюжэце Юліі Тяльпук. На так званым саюзным рынку зноў няроўныя ўмовы гандлю таварамі. Упакоўка, вырабленая ў Расіі з выкарыстаннем другаснай сыравіны, атрымала прэферэнцыі і льготны экалагічны збор. Напрыклад, сёлета гомельскае прадпрыемства «Мультипак» пры пастаўцы 22 тысяч тонн плёнак і упакоўкі на расійскі рынак заплоціць аказбор на суму 344 мільёны расійскіх рублёў. Вытворца рэзідэнт Расіі аддасць на 38% менш. Намеснік гендырэктара «Мультипак» напісаў зварот у саюз перапрацоўнікаў пластмасы, які трапіў у рэдакцыю «Камерсанта». Намеснік гендырэктара «Мультипаку» Павел Колеснікаў адзначае, што праблема датычыць не толькі пастаўнікоў палімернай упакоўкі і плёнкі, але і шклатары, кардону і гэтак далей. У якасці развязання кампанія прапануе адмяніць паніжальны каэфіцыент. Мы падлічылі, што праз даражэйшую упакоўку сабекошт беларускай малочнай прадукцыі на расійскім рынку ўжо вырас на 1,5%. Малако па 114 рублёў і амаль па 116 усё ж розніца. На лета розніца ў аплаце збору павялічыцца да 48%, а ў выпадку прыняцця Мінпрыроды Расіі новых ставак аплата павялічыцца ўдвая і абваліць канкурэнтаздольнасць вытворцаў з Беларусі і іншых краінаў ЕАЭС. На рынку, где для усіх мают деять ровные умовы. Правила для всех одинаковые, но для российских производителей скидка. Потому что гражданские отрасли российской экономики находятся в глубоком кризисе. И уже не первый год. Ну, чтобы хоть как-то, да, хоть кому-то дать возможность выплывать, вот пытаются это сделать за счет ограничения импортных товаров. Апроч молочной продукции Беларусь поставляет у России упакованный цемент, кондитерские и мясные вырабы, напои, бытовую химию. Якім будзе памер стратаў у выпадку, калі экалагічны збор для беларусаў у Расіі будзе ўдвая даражэйшы? Дакладна ацэніць гэта вельмі цяжка, но мне падаецца, што разлік будзе ісці на десяткі мільёнаў долараў страты, калі гэта ўсё, канешне, адбудзецца. Упакоўка не першы прыклад гандлёвай дыскрымінацыі на нібыта сяброўскім рынку. Сістэмна дзеюць абмежаванні на малочныя і мясныя прадукты, а напярэдадні расійская чыгунка абмежавала замежным партнёрам перавозкі ў іхных уласных вагонах. Саступак для замежнікаў Москва не зрабіла. Российское правительство все просьбы о помощи, пересмотре тех или иных решений отправляет в мусорную корзину. Беларускі рэжым таксама абмяжоўвае доступ да айчыннага рынку. Лукашенко літаральна заклікае не аддаваць нікому свой рынок. Напрыклад, датацыю ў сельскую гаспадарку ў Беларусі ў 5 разоў больше, чым у России. Ну, разлік, конечно, на килограмм выпуска ці на літр выпуска прадукцыі. Мы павінны запытаць у сябе, як лёгка будзе прадаць, напрыклад, камазы расійскія ў Беларусі па праграме льготнага крэдытавання беларускай. І ввогуле, ці гэта магчыма. Менск і Москва любяць казаць пра унікальнасць свайго саюзу. Паводле Александра Кныровіча, прыкладам свабоднага гандлю яны не з'яўляюцца, у адрозненне ад таго ж еўразвязу. Юлія Тяльпук, Белсат. А цяпер да тэмы чаканай паводкі ў Беларусі. З пачатку года падтапленне талымі водамі зафіксаванае ў 13 раёнах краіны, апавёў на селектарнай нарадзе міністра надзвычайных сітуацыяў Вадзім Сіняўскі. Маўляў, моцная
пацяпленне хоць і прывяло да імклівага раставання снегу ды лёду на рэках, сітуацыя з паводкаю пакуль застаецца кантраляванаю. Сітуацыю абмяркоўвалі напярэдадні і на канферэнцыі ў нацыянальным прэс-цэнтры. Гэтак прадстаўніца Белгідрамету Алена Зубчонак зазначыла, што затапленне поймы ўжо цяпер назіраецца ў басейнах Нёману, Веллі і Прыпяці. Найбольш жа складаную паводкавую ситуацию метеорологи прогнозуют на поўдні краины. Это бассейн Припяти, у нас Днепра и Сажа, они более подвержены разливам. Скажу так, это будет в любом, как бы будут осадки, не будут, разливы будут больше, чем в прошлом году. То есть пойма будет затоплена, и снег еще в нижнем течении Припяти не сошел полностью, ввиду теперь того, что у нас довольно-таки высокие температуры воздуха, гораздо быстрее будет таяние, ночные уже не столь отрицательные. Естественно, рост уровней воды будет наблюдаться сейчас более интенсивно, конкретно в бассейне Припяти. У Міністэрстве надзвычайных сітуацый раяць жыхарам раёнаў у зоне рызыкі зрабіць пасільныя захады, каб не дапусціць падтапленняў, ачысціць уласную тэрыторыю ад снегу і лёду, сточныя каналы ад смецця, зрабіць на падворках водаадводныя барозны, прыбраць рэчы, якія могуць пацярпець у выпадку надыходу вады, зрабіць запасы вады і прадуктаў. І першая медаль беларускіх спартоўцаў на зімовых паралімпійскіх гульнях у Італіі. І адразу золата. Лыжнік Роман Северыдзенка стаўся найлепшым у лыжным спрынце ў катэгорыі LY4. У гэтай жа дысцыпліне сярод спартовак стартавала і Дар'я Фядьковіч. Яна не здолела прайсці ў паўфінал. Таксама ў лыжным спрынце, але ў спаборніцтвах сядзячых спартоўцаў Лідія Лобан і Валентина Брыло не здолелі трапіць у фінальны заезд. Зімовыя паралімпійскія гульні ў Мілане і Картына Дампэца працягнуцца да нядзелі 15 сакавіка. У адрозненне ад алімпійскіх гульняў на паралімпіядзе спартовыя чыноўнікі дазволілі выступаць беларускім удзельнікам пад дзяржаўным сцягам. У аб'ектыве ставім кропку, больш навінаў у нашых сацыяльных сетках і на старонцы Белсат.у. Мы ж працягваем інфармацыйны вечар публіцыстычным блокам. Наперадзе студыя Белсат, якую мы правядзем разам з Юліяй Лабанавай. Юлія, табе слово. Это гаспадарства сёння паразважаем пра чаканне ад новага, пакуль анансаванага неафіцыйна візіту спецпасланніка ЗША ў Беларусі ў Менск. Сваім бачаннем падзеліцца палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк» Александр Класкоўскі. Будуць і іншыя тэмы. Заставайцеся з намі. Абмяркуем, канешне, і будучыню Купалаўскага тэатру, а пакуль галасуйце ў нашым ананімным апытанні, ужо хутка заанансуем і на першыя вынікі. Дмітрый Акімаў ачоліў Купалаўскі тэатр, нацыянальны акадэмічны тэатр, і ён з'яўляецца, як вядома, грамадзянінам Расіі. Шмат для каго гэтая навіна стала, скажем так, непрыемным сюрпрызам, таму і пытаемся ў гаспадарства, ці гэта ўвогуле нармалёваць, ці гэта наадварот можа быць кепскі нейкі знак. І варыянты адказаў наступныя. Любыя змены да лепшага. Ужо прагаласавала 7% ад тых, хто ўзяў удзел у гэтым апытанні. Кепскі знак так лічаць амаль 60%. Купалаўскі даўно ўжо не той, но маецца на ўвазе, што пасля 2020 года, калі з тэатру сышла вялікая трупа нашых актораў на знак пратэсту супраць фальсіфікацыі выбараў, маўляў, ужо зусім іншая сітуацыя. Ну і ёсць тыя, каму ўсё роўна, так што галасуйце, калі ласка, яшчэ абмяркуем гэтую тэму неўзабаве. Так, гаспадарства, у вас есть час выказаць сваё меркаванне, сваю думку, ананімна і бяспечна, а мы вернемся і падсумуем вынікі пазней у нашым эфіры, пакуль жа пяройдзем да нашай першай і галоўнай тэмы. На наступным тыдні ў Менску мае прыехаць спецыяльны пасланнік Дональда Трампа ў Беларусі Джон Коул. Пра гэта паведамляе выданне Delphi.lt, спасылаючыся на свае крыніцы. Візіт будзе мець дыпламатычны характар і ўключыць у сабе перамовы ў Літве і Беларусі.
Гэтак 18 сакавіка Джон Коул наведае Вільню, пасля чаго адправіцца беспасярэдне ў беларускую сталіцу. Візіт амерыканскага спецпасланніка ў Беларусь будзе трэці з пачатку анонсу гэтак званай вялікай угоды паміж Лукашэнкам і ЗША. Асноўны прадмет гандлявання вызвалення палітзняволеных у Беларусі ў абмен на паступовае зняцце амерыканскай санкцыі. Гэтак у выніку перамоваў 18 верасня летась рэжым Лукашэнкі вызваліў 51 палітычнага вязня ў абмен на паслабленне санкцыяў супраць Белавіі. Пасля візіту Коула 12-13 снежня летась ЗША афіцыйна заявілі пра намер зняць санкцыі з экспарту беларускіх калейных угнаенняў. На волю тады выйшлі 123 палітзняволеныя. І да нашай студыі далучаецца Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк», з якім абмяркуем гэтую тэму. Вітаем вас, спадару Александр. Вітаем. Добрый дзень. Ну што ж, як мы ўжо згадалі, што у медыі трапіла інфармацыя пра візіт Джона Коула ў Менск, планаваны, і пасля кожнага з такога візіту было вызваленне палітвязняў, дастаткова вялікай колькасці асобаў. Ці гэтым разам таксама ёсць спадзел на працяг гэтай вялікай угоды, як яе акрэсліў Лукашенко, а можа быць на яе завяршэнне? Я не думаю, што будзе завяршэнне, але натуральна, што маецца на ўвазе вызваленне чарговай групы палітвязняў. І я маю таксама такую інсайдерскую інфармацыю, што гэта будзе вялікая даволі група, магчыма, разы ў 2 большая, чым мінулым разам у снежні. То бок гаворка ідзе пра 2 з лішнім сотні людзей як мінімум. Але 1000 гэта нереальна, хаця мэта такая ставіцца, яе па-ранейшаму трымаюць перад сабой вось тыя людзі з каманды Трампа, якія канкрэтна працуюць з Беларуссю, дыпламаты на чале са згаданым Джонам Коулам. І ў гэтым кантэксце вось характэрны эпізод быў нядаўна. Перад 8 сакавіка Лукашенко памілаваў, двукосці памілаваў групу палітычных зняволеных, там пераважна жанчыны, 2, здаецца, сямейныя пары. Дык вось Коул у сацыяльных сетках адрэагаваў стрымана. Так ён кажа, што гэта крок, добры, маўляў, крок, я сваімі словамі пераказваю, але, маўляў, прэзідэнт Трамп паставіў мне задачу вызваліць усіх палітвязняў. То бок Лукашэнку нагадваюць, што за ім яшчэ даўжок. Так што Коул едзе не дзеля таго, я думаю, каб вярнуцца ў Вільню з пустымі рукамі. Так што гаворка ідзе пра чарговую партыю палітзняволеных. На жаль, меркавана, што іх усё ж такі, фактычна дэпартуюць. Відаць, гэта той кампраміс, на якім пакуль што бакі сышліся. Лукашенко, як вядома, ён лічыць за лепшае выпіхваць сваіх палітычных ворагаў за мяжу. Калі спачатку Джон Коул едзе ў Вільню, верагодна, што гэтых вызваленых палітычных зняволеных могуць акурат дэпартаваць у Літву, спадар Александр. Тут цяжка гадаць, таму што, як мы памятаем, у снежні таксама ў Літве ўжо рыхтаваліся да прыёму палітвязняў, потым пайшлі такія чуткі, што, можа, у Польшчу нават іх будуць вывазіць, а ў выніку, як мы ведаем, вывезлі ва ўкраіну. І нібыта гэта быў капрыз беларускага боку, беларускіх уладаў. Таму тут гадаць на кававай гушчы гэта справа няўдзячная. Пакуль што чакаецца, што найболей імаверна ў Літву, але ўсякае можа быць, могуць быць сюрпрызы з беларускага боку. Наколькі я ведаю, яны і спісы ператасоўваюць, там, відаць, спецслужбы працуюць, у іх шэраг сваіх меркаванняў, каб вызваліць тых, хто можа патэнцыйна там справакаваць нейкія спрэчкі, канфлікты. Мы ведаем, што такія спадзевы звязваліся з выхадам Сергея Ціхановскага, потым у снежні, дарэчы, на так званым усебеларускім народным сходзе Лукашенко таксама прадракаў, што вось выйшлі там Бабарыка, Калеснікава, яны створаць новы цэнтр і будуць там біцца, маўляў, за грошы. Мы бачым, што гэта не спраўдзілася, але факт тое, што спісы сапраўды з беларускага боку над імі маракуюць і так і сяк тасуюць, і гэта заўжды вынік нейкага кампрамісу. Вы абсалютна цікава падмецілі, што Коул адзначыў і нагадаў Лукашэнку сваёй цытаты пра тое, што чакаецца вызваленне ўсіх, а не вось гэтае
указы аб памілаванні, які час ад часу Лукашенко падпісвае, і выходзяць там некалькі дзясяткаў асобаў, а то і меней. Асабісты прыезд Коула чарговы раз пра што сведчыць? Пра тое, што вось адзіны такі спосаб, адзіная такая магчымасць даціснуць Лукашэнку беспасрэдна паразмаўляць з ім. Можа быць, у Лукашэнкі яшчэ ў запашніку нейкія ёсць свае асабістыя мэты, якія ён хоча выкарыстаць. Чаго, на вашу думку, Менск будзе чакаць узамен на гэтае вызваленне? Таблеток для пахудзення. Ну, гэта я жартую, хаця мы ведаем, што і сапраўды гэта амерыканская прэса паведамляла, што Коул прывозіць Лукашэнку таблеткі, каб скінуць вагу. Вось. Ну, але гэта такі прыемны бонус для яго, як і запінкі, як і яшчэ некаторыя там падарункі, хоць яны таксама маюць для яго вялікае сімвалічнае значэнне. Нават тое, што сам Коул прыязджае, Лукашенко ж неаднойчы публічна потым ганарыўся, што вось амерыканцы прыязджаюць, панам прэзідэнтам мяне называюць. У яго ж гэты вось комплекс нелегітымнасці з 20-го года сядзіць глыбока, і таму кожны гэты прыезд амерыканцаў гэта для яго падстава для такога гонару. Дарэчы, не так даўно, дзён 10 таму, Трамп таксама сказаў пару цёплых нейкіх словаў пра Лукашэнку, што ён яго паважае і гэтак далей, і беларуская прапаганда гэта ўзняла на шчыт, раструбіла, растыражавала. Я адмыслова паглядзеў гэтае відэа, дык Трамп на хаду, там, здаецца, літоўскі журналіст у яго пытаўся, якія ў вас дачыненні з Беларусю. Той адразу не зразумеў, там яшчэ верталёт шумеў побач. Потым літовец падказвае Беларусь, которая в Европе. Ну і тады Трамп адбарабаніў на аўтамаце, ён успомніў, відаць, што ёсць з гэтым балотным дыктатарам перспектыва вялікай угоды. Так што гэтыя кампліменты я б надта так высока не цаніў. Таму што Трамп, ён хітры дзялок, ён разумее, што калі на мэце нейкая ёсць сделка, нейкая угода, то можна пахваліць партнёра, нават калі у думках ты маеш пра яго зусім іншае меркаванне. Гаспадар Александр, гэтую угоду выключна разглядаеце як угоду паміж Менскам і Вашынгтонам. Я маю на ўвазе пра гэтае доўгатэрміновае вызваленне палітычных зняволеных. Чаму тады міністр замежных спраў Беларусі Максім Рыжанкоў кажа, што, ну, маўляў, еўразвяз? Дзе ваша рэакцыя на гэтыя гуманітарныя крокі нашага прэзідэнта? Ну, то бок, чаму ўвогуле нейкі разлік на Еўропу, калі ў гэтай угодзе Еўропа ўвогуле не задзейнічная? Ну, самае першае, што просіцца на язык, гэта тое, што Мінск хоча двойчы прадаць адзін і той жа тавар. Ён гандлюецца з Вашынгтонам, як вядома, здыманне нейкіх санкцыяў у абмен на выпуск палізняволеных. І пра гэтых жа палітвязняў, наколькі можна зразумець, Рыжанкоў вядзе завочную такую гутарку з Еўропай. Маўляў, чаму вы не хваліце, чаму вы не ідзеце насустрач. Так што тут такі падыход хітры з боку Мінска, па-першае. І па-другое, ўсё ж такі, гэта не проста рыторыка пустая, а сапраўды муляе Мінску тое, што, напрыклад, здыманне санкцыяў з Беларусь-Калію, яно не дае вялікага абсягу для манеўру, таму што, ну, гэта вядомая сітуацыя, што раней жа праз Клайпеду, праз літоўскую ішоў Калій, гэта лагістычна вельмі выгадны маршрут, а цяпер трэба праз Расію ў Кітай, і вось як нядаўна высветлілася расследаванне Белпола, праз Іран таксама часткова ішоў у той самы Кітай. Гэта вельмі складаныя шляхі, а цяпер жа гэта вайна там супраць Ірана ідзе, і, напэўна, з гэтымі маршрутамі яшчэ большая праблема ўзнікла. Таму Мінску хацелася б неяк прагнуць, так бы мовіць, з дапамогай Вашынгтона і Еўропу, каб той жа Калій пайшоў праз Клайпеду. Ну і шмат жа іншых санкцый менавіта на Еўропу завязаныя. Пакуль увага свету адцягнутая на вайну на Блізкім Усходзе, афіцыйнаму Менску варта даваць больш ясныя сігналы Вашынгтону. Такім меркаваннем з намі падзяліўся палітычны аглядальнік Радыё Свабода Валер Карбалевіч. Давайце паслухаем і вернемся да нашай размовы. Падзеі на Блізкім Усходзе, падзеі вакол Ірана вельмі моцна сфокусавалі ўвагу менавіта на іх.
І таму ўсе астатнія праблемы, у тым ліку і вайна ў краіне, у тым ліку і сітуацыя ў рэгіёне ўсходняй Еўропы, яна трохі адыходзіць на другі план. Зразумела, што і пытанне пра беларускіх палітвязняў таксама далёка не галоўнае, скажам так, не прыярытэт для палітыкі Злучаных Штатаў. Вось, таму пажадана б, конечно, было неяк нагадваць пра сябе нейкімі ініцыятывамі, нейкімі новымі крокамі. Ну вот, а павелічэнне колькасці вызваленых — это якраз такі быў бы новы крок. Вось, таму думаю, што Менску варта даваць нейкія больш ясныя сігналы Вашынгтона. Спадар Александр, вось калі зараз Злучаныя Штаты не пабачаць гэтага сігналу для сябе, якая верагоднасць, што увага пераключыцца ўсё ж такі на падзеі на Блізкім Усходзе і Беларусь застанецца са сваімі праблемамі сам-насам, ну і Лукашенко ў тым ліку? Я ўжо згадваў гэты эпізод з Трампам, калі яму давялося нагадваць, што Беларусь у Еўропе, то бок, канешне, ён не трымае гэта на першым ці нават на другім плане. Ён дэлегаваў гэта таму ж Коулу. Усё ж такі каманда ў Трампа вялікая, і Коул нездарма быў у свой час прызначаны менавіта спецпасланнікам па Беларусі, нагадаю. Гэта важная пасада такая, і не так шмат гэтых спецпасланнікаў. У яго ёсць канкрэтны кірунак, у яго ёсць свая каманда, і гэтыя людзі працуюць. Іран там гэта ў поле зроку іншых нейкіх падначаленых Трампа, а беларускі кірунак ён па-ранейшаму забяспечваецца вось Коулам і ягонай камандай. Таму тут усё ідзе паводле графіку пэўнага, калі можна так казаць. Вось глядзіце, ўжо нават пэўная рытмічнасць, плюс-мінус раз на 3 месяцы Коул прыязджае і вяртаецца з чарговай партыяй палітвязняў. Так што тут ўсё ідзе пакуль што па накатанай каляіне, здаецца. І, канешне, тут Коул адчувае пэўную адказнасць. Вось невыпадкова ён падкрэсліў у сваім допісе ў сацыяльнай сетцы X, што паставіў Трамп перад ім задачу усіх палітзняволеных вызваліць. І, канешне, ён гэтую місію стараецца выканаць. Ён раней неаднойчы выконваў складаныя місіі, таму Трамп яму давярае, і тут тварам у гразь, так бы мовіць, ударыць, канешне, Коулу не хочацца. Спадар Александр, дзякуем вам вялікі за гэтую размову, за гэтую экспертызу. Нагадаю, што нашым госцем быў Александр Класкоўскі, палітычны аглядальнік інфармацыйнага агенцтва «Позірк». Ну, власна, да нашай наступнай тэмы ў Нацыянальным тэатры імя Янкі Купалы новы мастацкі кіраўнік. Міністр культуры Руслан Чарнецкі прэзентаваў калектыву 40-гадовага расійскага рэжысёра Дмітрия Акімова. Да пераезду ў Менск нарадзенец Іркутскай вобласці Расіі працаваў у правінцыйных тэатрах Чарамхова, Томску і Матыгіна. Акімаў ужо анансаваў маштабную стратэгію развіцця тэатру. Паводле яго, Купалаўскі павінен адпавядаць статусу не толькі паводле творчых і эканамічных, але і, цытата, грамадска-палітычных паказнікаў. Міністр культуры назваў гэта новую старонкай у гісторыі флагманскага тэатру Беларусі. Пасля пратэстаў 2020 года Купалаўскі тэатр на знак салідарнасці з народам Беларусі пакінулі больш за 50 работнікаў. І да нашай тэмы, да нашага эфіру абавязкова сёння далучыцца Ірына Лапо, доктарка і тэатразнаўца, таксама аўтарка кнігі «Вольная Купалаўца». Абавязкова мы абмяркуем гэтую тэму. А давай, Віталь, пакуль зірнем вынікі нашай апытанкі, што кажуць гледачы Белсату. Ну, пытаемся мы сёння, ці гэта ваше стаўленне ўвогуле на гэтую падзею, і за тое, што любыя змены гэта да лепшага, прагаласавала толькі 5% тых, хто прыняў удзел у нашым апытанні. Бачаць у гэтым кепскі нейкі знак, тое, што расейцы узначалі ў Купалаўскі нацыянальны акадэмічны тэатр 57%, 25% лічаць, што ўсё ж такі Купалаўскі даўно ўжо не той, як
гэта можна было б бачыць да 2020 года. Ну і ёсць тыя, хто прагаласаваў, што ім все роўна такіх 12%. Ну, вельмі шкада, што ўсё роўна, хаця пэўныя змены, як заўважылі, пасля 2020-го адбыліся, калі частка трупы пакінула на знак пратэсту тэатр. Можна сказаць, што ўжо адбыўся пэўны раскол, да, і пасля. Спадарства, абавязкова яшчэ вернемся да гэтай тэмы і абмяркуем яе з эксперткай, ну а пакуль пяройдзем да іншай тэмы. Вайна вакол Ірану можа мець сур'ёзныя наступствы для сусветнай і еўрапейскай эканомікі. Пра гэта заявіў дэпутат Еўрапарламенту ад Латвіі Іварс Япс. Паводле яго, канфлікт ужо ўплывае на кошты нафты і газу, а пагроза блакавання Хармузскай пратокі ставіць пад рызыку глобальныя пастаўкі сыравіны і іншых тавараў. У доўгатэрміновай перспектыве гэта можа закрануць і харчовыя рынкі, бо гэтым маршрутам ідуць важныя пастаўкі, у тым ліку угнаенняў. Пры гэтым, падкрэсліў еўрадэпутат, Еўразвяз не плануе ўцягвацца ў ваенную канфрантацыю, але павінен сачыць за ўласнымі інтарэсамі і стабільнасцю асноўных гандлёвых шляхоў. Больш падрабязна у інтэрв'ю з французскага Страсбуру нашага корэспандэнта Алеся Сіліча. Господин Епс, Иран сегодня главный пункт мировой повестки дня. И в отличие от войны, скажем, России с Украиной, все больше участников этой войны втягивается. США, Израиль, страны Персидского залива, их прокси-силы. Многие говорят об эффекте домино. Что вы думаете? Я думаю, что с точки зрения Европы самая главная плохая вещь в этом то, что это отвлекает внимание от российской агрессии в Украине. И в этом смысле, конечно, мы должны здесь, в Европарламенте, поддерживать тематику Украины и помощи Украине очень высоко, потому что сейчас, конечно, все внимание обращено более к Ближнему Востоку. Но что касается такой общей картины, я думаю, что самое главное, чтобы это война закончилась. Чем быстрее, тем лучше, потому что мы уже видим, как это влияет на мировые цены на нефть, на газ. И это, конечно, будет влиять и на Европу. И я думаю, что это в интересах всех, чтобы эта война закончилась. И, конечно, в том, чтобы этот нынешний режим, который действительно террористический режим в Иране, был бы свергнут. По некоторым оценкам, война с Ираном обходится американскому налогоплательщику $1 миллиард в день. $1 миллиард в день. И, конечно, налогоплательщика спросит об этом. Но вопрос не только в этом. Насколько эффективна такая война? Можно ли сковырнуть режим Аятол при помощи бомбардировок? Я вам отвечу встречным вопросом. А как вы думаете, насколько бы американскому или любому другому налогоплательщику могло бы обойтись ядерное оружие у этой террористической страны? В этом смысле понятно, что для американцев это является, я думаю, что важнейшим фактором, что если эта страна, которая уже с 1979 года очень ярко направлена на ненависть к Западу, к западной цивилизации, к западной безопасности и так далее, если бы она действительно имела бы ядерное оружие, тогда я думаю, что это было бы очень-очень-очень плохим сигналом для всего мира. В этом смысле понятно, что война стоит для американцев. И я думаю, что если это будет продолжаться, она, к сожалению, будет и стоить для Европы в том смысле, что мы будем просто платить больше цены на энергоносители, и в конце концов это будет влиять на инфляцию. И мы видим, что в Европе это очень серьезная проблема. Но тем не менее, давайте надеяться на то, что, ну, скажем так, и Хормузский пролив был бы разблокирован, и торговля могла бы опять начаться в нынешних объемах, в предыдущих объемах. В этом смысле я думаю, что мы должны наблюдать за ситуацией и, конечно, помогать тому, чтобы этот пролив был бы разблокирован. Насколько вот эта блокировка Хормузского пролива, на ваш взгляд, влияет на мировую экономику, в частности, европейскую экономику? Многие заметили здесь в Европе, что, например, выросли цены на бензин. Что вы думаете на этот счет? Это не только вопрос энергоносителях, не только вопрос нефти и газа. Я думаю, что в более долгосрочной перспективе это еще и, конечно, удобрений, которые идут через этот прилив, что будет, если это будет продолжаться и затягиваться, это будет влиять
и на продовольствии в очень многих регионах мира. И в этом смысле я думаю, что и американская администрация, я надеюсь, это понимает, что это очень-очень серьезно. И это, конечно, влияет и на другие вещи. Но если мы все время тут и в Европарламенте говорим о редкоземельных металлах, например, это же тоже все делается при помощи, например, серы, которая транспортируется именно через этот пролив. В этом смысле это серьезно, но на данный момент у нас есть все основания, и, по крайней мере, надеяться, что это закончится в каком-то ближайшем будущем. Давайте затронем все-таки военный аспект. Есть такое мнение, что если бы Трамп меньше занимался самолюбованием и выставлял себе какие-то оценки, лучше бы он провел эффективную, быструю военную наземную операцию, что-то типа «Буря в пустыне». Почему он не пошел на это? Я думаю, что на данный момент в первую очередь надо учитывать тот факт, что у американцев нет таких сил в том регионе, чтобы осуществить полномасштабную наземную операцию. Они, наверное, не исключают этого, но на данный момент это не стратегическое направление. Стратегическое направление, насколько я понимаю, это все-таки уничтожение в первую очередь иранской ядерной программы, смена руководства в этой стране на более, скажем так, договороспособную и на какие-то внутренние силы, которые действуют или должны были бы действовать в Иране. Как там это выглядит, я знаю, мы все знаем, что это не так просто. Мы знаем, что сигнал приходит очень разный со стороны Ирана. Но в то же время я думаю, что жить в долгосрочной перспективе с таким террористическим государством, который к тому же еще обладает ядерным оружием, это тоже не было бы решением. Это можно было бы заморозить еще на полгода или на год, но в более долгосрочной перспективе, я думаю, что мы должны были бы прийти к какому-то такому сценарию, чтобы этот действительно человеконенавистный режим был бы свергнут. А есть ли вообще какой-то реальный сценарий смены режима в Иране? Или мир получает просто еще одну долгую войну? Вы знаете, это надо говорить действительно с людьми, которые понимают больше политиков в самом Иране. И я думаю, что я надеюсь, что у американского руководства есть достаточно экспертизы, есть достаточно знаний о том, что там на месте происходит и к чему это может привести. Я думаю, что никто не был таким наивным, что думал, что при помощи ракет можно так моментально свергнуть этот режим. Но мы знаем, что в отличие от, например, Российской Федерации, в Иране есть оппозиция, сильная оппозиция, которая проявляет себя. И в этом смысле, я думаю, что есть какие-то надежды на более, скажем так, оптимальное решение этой проблемы. Но если мы посмотрим, что там сейчас на месте происходит, мы видим, что этот режим скорее идет в таком, военно-консервативном направлении. Когда был назван руководителем этот сын Хаменеи, что в принципе означает то, что на данный момент там никакого такого компромисса или более такого венесуэльского сценария не предвидится. Но будем смотреть. И в этом смысле я думаю, что никого у нас нет этого хрустального шара, чтобы мы могли сказать, что произойдет через неделю. Ситуация сложная, безусловно, и в международном отношении, и в самом Иране. Но то, что это должно быть закончено в ближайшем будущем, я думаю, что это понимают все и по этой сторону, и по другой сторону Атлантики. Для любой войны также важен моральный аспект. Дональд Трамп в свое время обещал иранцам, что помощь на подходе. Иранцы вышли на протесты, и в итоге это закончилось массовыми казнями. Получается, Трамп кинул иранское население. Я не думаю, что на данный момент мы можем какие-то выводы делать, потому что это все в процессе. В первую очередь надо учитывать и тот факт, что наша информация о том, что происходит в этой стране, очень ограничена именно из-за того, что тут отключен интернет. Тут же нет какой-то связи, чтобы мы могли бы понять в реальном времени, что там происходит. Так что сейчас делать какие-то догадки, какие-то большие моральные суждения, я думаю, что немножко рановато.
Мой последний вопрос вам, как депутата Европарламента. Стоит ли Евросоюзу ввязываться в этот конфликт, учитывая, что война России с Украиной тянет огромные бюджеты, и бюджеты, скажем, таких небольших стран, как Латвия, они не бесконечны? Что касается Евросоюза, то Евросоюз не собирается втягиваться в военную конфронтацию. Другой вопрос, что мы должны следить за нашими интересами, это, конечно, тоже это разблокировка Ормузского пролива действительно является таким вопросом, в котором, я думаю, что Европа и европейские страны могут внести какой-то положительный вклад. Спасибо за ваше мнение. Сегодня с нами был депутат Европейского парламента от Латвии Иварс Иепс. Алексеевич Белсат, Страсбург, Франция. Спадарства, як і абяцалі, да нашага эфіру далучаецца Ірына Лапот, тэатразнаўца, аўтарка кнігі «Вольныя купалаўцы», з якой абмяркуем тэму прызначэння, власна, ў купалаўскі тэатр, рэжысёра з расійскім досведам на пасаду мастацкага кіраўніка. Вітаем вас, спадарня Ірына. На вашу думку, пра што сведчыць такое рашэнне Міністэрства культуры? Ну, думаецца, што адказ вельмі даволі відавочны. Пасля падзей 2020 года тое, што культура беларуская сцятая пад корань, ну, нікаго не дзівіць. І тое, што гісторыя купалаўскага тэатра сламана папалам, ну, не пополам, у сэнсе гадоў, то гэта, канешне, не пополам, але ў гэтым моманце, ну, цела застаецца ў Мінску, а душа, то бок трупа, тая самая, якая была сапраўднай мастацкай сілай і сімвалічным капіталам, яна з'ехала. Тое, што рэжысёр, якога прызначылі беларускія чыноўнікі на гэтую пасаду, паходзіць з Расіі, ну, таксама не дзіві нікога, таму што накірунак на Расію, на расійскую культуру, ён вельмі відавочны. І здаецца, што бедны расійскі рэжысёр, ну, так сапраўды, то ноунейм, чалавек, якога не ведаюць. Для яго, можа, гэта і нейкая, у яго асабістай гісторыі гэта і мажлівасць кар'еры, але, можа, ён не разумее, у якую гісторыю ввязаўся. Ну, а калі разумее, то тады ўсё яшчэ прасцей, так шчыра кажучы. Тое, што не назначылі свайго, канешне, сумна, і вядома, што, ну, і баяцца, і немажліва гэта у гэтым часе, але з другога боку гэта не можа не цешыць, таму што ёсць у сітуацыі нейкая ідэя штрыхбрехерства, якая ляжыць у падставы супрацы з Купалаўскім. Прыйсці на месца звольненых калегаў і рабіць нацыянальны тэатр, ну, гэта трудная справа. І здаецца, што нават калі прапанавалі беларускім рэжысёрам, то яны не пагадзіліся. А аб гэтым сведчыць таксама гісторыі, калі Няфёдова прабавала рэанімаваць тэатр і паказаць, як ён квітнее. Некалькі разоў яна скардзілася, што ўжо дамовілася з рэжысёрамі, а тыя зрывалі срокі і не хацелі супрацоўнічаць пад рознымі прэтэкстамі. Так што, ну, і гісторыя даволі празрыстая. Спадарня Ірына, фундамент, што апошні цвек у культуру беларускую убіты, ён таксама пратучэсны, таму што, ну, сапраўдны нацыянальны тэатр, ён на выгнанні, і ён вельмі плённа працуе. Вось што, на што трэба звярнуць увагу. Але ці гэта значыць, што беларускія гледачы больш не пабачаць у Купалаўскім беларускамоўных спектакляў перадусім? Ну, не здаецца, што так быць не можа. Можа, будзе нейкі паступовы працэс. А хто ведае, можа, беларуская культура мае ў сабе такую моц, што гэтага беднага расійскага рэжысёра, ну, бо расеец, ну, гэта пашпарт, можа, яшчэ не так, каб прыгавор. Можа, будзе збеларатунізаваны, і
нешта добрае зробіць для гэтай культуры, напэўна, не будзе такой рэзкай змены рэпертуару. Хотя, конечно, тенденция пужае. Пужае то, что люди таксама будуць хадзіць у купалаўскі, незважаючы на нейкія палітычныя падтэксты, потому что жыццё продолжается, и не ўсе разумеюць, што легенда Купалаўскага, яна у нейкім сэнсе вымігравала. Спадар Акімаў адзначыў, што ягоныя мэты гэта яшчэ і грамадска-палітычныя паказнікі, якіх варта пратрымлівацца ў тэатры. Калі мы кажам пра падпарадкаванасць тэатру пэўным ідэалагічнай павестцы, то якім чынам, на вашу думку, гэта будзе адбывацца? Гэта пэўная цэнзура ў сцэнарах спектакляў, гэта стаўленне да актораў. Што чакае? Невядома, што чакае, таму што па пладах можна толькі судзіць пра чалавека і яго стаўленне. Плод мы маем адзін, то бок гэтая праграма. Праграма як бы пісаная праз чат GPT, якім кіруе нейкі бумер. Яна пустая. У гэтых гуках нема сэнсу і нема так напраўды якіхсь вызначнікаў. Паглядзім, што ён запрапануе. Мову эзопаву і падмігванне да публікі таксама яшчэ ніхто не скрэсліў, і можа ten тэатр. Мне здаецца, што кожны рух ідзе jednak ku добраму, і тое, што замест Нефёдавай прыходзіць нехта новы, хотя из России, гэта і знак на русифікацыю і такі відавочны, але з другога боку, Любыя змены могуць быць насамрэч да лепшага. Прынамсі, так 7% лічаць тых, хто прыняў удзел у нашым галасаванні. Спадарыня Ірына, дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Ірына Лапо, спадарства, нагадаю, што аўтарка кнігі «Вольныя купалаўцы» і тэатразнаўца была з намі на відэасувязі. Ну і цяпер наша традыцыйная рубрика «Дайджест рэгіёнаў» або навіны жыццё рэгіёнаў, якую мы робім у супрацы з выданнем «Бэга Медыя». Светлагорск сутыкнуўся з сур'ёзным пагаршэннем якасці вады. Жыхары гораду масава публікуюць відэазвароты. Новыя ачышчальныя фільтры робяцца чорнымі ўсяго за сотні. Праблема закранула адразу некалькі мікрараёнаў. Да таго ж, гэтая вада псуе бытавую тэхніку. Нягледзячы на відавочны брудны стан вады, мясцовыя службы часта ігнаруюць звароты. Жыхары паведамляюць, што экспертызы санстанцыі не знаходзяць адхіленняў ад нормаў, а вынікам абмяжоўваюцца адпіскамі. У асобных выпадках праблема развязваецца толькі часовым падвозам пітной вады ў цыстэрнах. У Светлагорск-водаканале сітуацыю тлумачаць разгерметызацыяй сеткі водаправоду. Цяпер у горадзе працуюць 3 аварыйныя брыгады, якія спрабуюць злакалізаваць месца аварыі. Колькі яшчэ людзям давядзецца чакаць чыстай вады, службы не паведамляюць. 33-гадовая жыхарка Воршы зламала нагу ў 2 месцах, паслізнуўшыся на вуліцы гораду. У жанчыны дыягнаставаны складаны пералом і раздробленая пятка. Цяпер яна прыкаваная да ложка на некалькі месяцаў. Муж пацярпелай зняў відэа з месца здарэння, дзе відаць неапрацаваны лёд. Паводле мужчыны, пясок там з'явіўся толькі пасля таго, як жонку забрала хуткая. Аршанка вінаваціць у нядбайнасці мясцовая ЖУ-5. Жанчына заяўляе, што не пакіне гэтую справу проста так і будзе дамагацца справядлівасці праз суд без каментара. 7.03.26 год. Рожки, хотя тут есть и песок, ничего здесь не посыпано. Только вот после сегодняшней трагедии, только вот сегодня посыпали. А так здесь голый лед. Невозможно даже нормально ходить. Всем здравствуйте.
Ну, вот так у нас работает ЖЭО-5, посыпая дороги песком. Мало того, что песка нигде не было, так и дороги у нас посыпаются. Спадарства, дзякуем за тое, што прынялі ўдзел у нашым ананімным апытанні. Тое, што прызначылі Дмітрыя Акімова кіраўніком, мастацкім кіраўніком Купалаўскага тэатра. 55% тых, хто ўзяў удзел у нашым галасаванні, лічаць, што гэта все-таки кепскі знак. Ну, гаспадарства, беларускі тэатр таксама перажываў розныя часы, розныя выпрабаванні, быў у выгнанні, вяртаўся, прынамсі, пра гэта распавядае Зоя Белахвосцік у пастаноўцы «Мой хлеб». Так што ёсць спадзеў на тое, што беларускі тэатр адновіцца пасля змены ўлады, а мы завяршаем студыю Белсат, і больш навінаў у нашых сацыяльных сетках і на нашай стронцы belsat.eu. Эфіры працавалі для вас Віталь Бабін, Юлія Лабанова. Зычым вам добрага вечара, да хуткіх сустрэчаў.